Топ-3 кнігі, якія трэба прачытаць беларусу, каб натхніцца. Адразу скажу, аўтар у іх адзін. «Дзікае паляванне караля Стаха», «Чорны замак Альшанскі», «Христос прызямліўся ў гародні». А мой шлях да беларушчыны, ён пачынаўся з цікавасці да архітэктуры. Была гісторыя архітэктуры Беларусі, аўтар такі Чантурія, ад коркі да коркі вывучыў. А потым «Христос прызямліўся ў гародні». У меня был однокурсник Павел Лойка, сын поэта Лойки, потому что книгу было не достать в 76 году. Я у яго попросил, даже словников не было белорусско-русских. И я вот сам там, что такое натоўп. А потым я выдатна ведаў гісторыю Беларусі, потому что были кніжкі на беларускай мове. І я заўсёды читаю по дыяганалі, а тады я чытаў дрэнна, літаральна кожнае слово. І у меня отбивалася ў памяці все просто супер. Так что вось так. Ну, яшчэ раз, для мяне гэта Караткевіч, это першае, з чаго пачалося.